Ой, ну, Буслик, ну что ты таки боязливец? Ничего с нами не здарится, побегли. А што калі здарыцца? Паглядзі, на вуліцы хутка сцямнее. Дзеткі ўсе ўжо, калыханку глядзяць. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. А вось адкажыце, вы ж дарослыя? Ага, вось бачыш, наши гледачы лічаць, што яны дарослыя. О, і паўгадзінкі абыдуцца без нас. А мы пастараемся вярнуцца як мага хутчэй. А што калі гледачы не справяцца і засумуюць? Мы ж павінны калыханку весці, дзетак весяліць, акрамя нас тут нікога няма. Так, сапраўды, нікога няма. Ну, добра, тады давай Эліну пачакаем. З ёй дзеткі дакладна не засумуюць. А мы хутенька збегаем, паглядзім на яго і назад вернемся. Буслик, ты ж хочаш на яго паглядзець? Вельмі хачу, і нават пазнаёміцца хачу. Дык ты ж боязливец. А як ты будешь з ім размаўляць? Я набяруся смеласці. З Элінай ж я размаўляю. Эліна, гэта зусім іншая справа. Яна ж з намі ўжо даўно знаёмая. Таму ты яе і не баішся. Вось і з лунатікам пазнаёмлюся. І баяцца я яго не буду. Топа, а ты дакладна ўпэўнены, што мы яго сустрэнем? Абавязкова сустрэнем. Я ж табе 100 разоў гісторыю пра яго расказваў. А ты раскажы 101 мне і нашым гледачам. Яны ж гэтага яшчэ не чулі. Ой, ну добра. Слухайце, сябры. З адным хлопчыкам я гуляў у двары. І ён расказаў, што ўбачыў іншапланецяніна, імя ў якога Лунатик. Аднойчы, познім вечарам, хлопчык ляжаў у сваім ложку, і яму падалося, што пад акном замяўкала кацяня. Хлопчыку стала шкада малога, і ён ціхенька, каб не разбудзіць бацькоў, пайшоў на вуліцу гэтае кацяня шукаць. Які храбры і жаласлівы хлопчык, і кацяня пашкадаваў, і на вуліцу ўначы пайсці не пабаяўся. І я б таксама не пабаяўся. Узяў бы ліхтарык памацней і пайшоў. Топа, ты таксама вельмі храбры. Я табой ганаруся. Расказвай, што было далей. Далей ён пайшоў, і кацяня не ўбачыў. Зато я заўважыў нейкае рознакаляровае зіхаценне і пайшоў паглядзець бліжэй. Ой, Топа, усё ж гэты хлопчык такі смелы, такі смелы. Буслик, не перашкаджай. Ці ты не хочаш слухаць далей? Яшчэ як хачу. Проста мне нават і слухаць пра гэта страшнавата, але цікава. Ну дык вось. Хлопчык падышоў бліжэй і ўбачыў там нейкую істоту. Ростам прыблізна як ён сам. А ён сам якога росту? Ну, 10, як я. Не вельмі вялікі, значыцца. Затое вушы ў гэтай істоты былі даволі вялікія. І яны крыху вярцеліся. І сам ён быў блакітнага колеру. І зіхацеў? Не, зіхацела нешта ў яго за спінай. Пэўна, ягоная летаючая талерка, на якой ён прыбыў на зямлю. А вочы? Які ў яго былі вочы? Вочы вялікія. Як талеркі? Не, меншыя, як сподачкі. І Лунатик запрасіў хлопчыка ў сваю талерку? Ну так, і пачаставаў касмічнымі прысмакамі. Ой, вось гэты момант, шчыра кажучы, мне больш за ўсё падабаецца. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Топа і Буслик. Ой, Ліначка, прывітанне. Як добра, што ты з'явілася. Салют, Эліна. Зараз твоя чарга з гледачамі паразмаўляць, а мы хутка вернемся. А вы куды? Гэта, між іншым, няветліва. Я толькі прыйшла, а вы замест таго, каб госцю прымаць, убягаеце. Эліначка, ты толькі не крыўдуй. Мы зараз хутенька збегаем, пазнаёмімся з Лунатиком і вернемся. З Лунатиком? А дзе ён?
Ой, і доўга расказваць. Пакуль мы табе ўсю гісторыю спачатку паўторым, ён можа уляцець. А не трэба мне нічога расказваць. У мяне ёсць спецыяльны прыборчык, які зараз пакажа мне, пра што вы пару хвілін таму размаўлялі. Я ўсё зразумела. І пра што лунацік з хлопчыкам пакуль частаваліся размаўлялі? А вось пра гэта хлопчык не памятае. Кажа, што потым ён Апынуўся ў сваім ложку, так? А адкуль ты ведаеш, Ліначка? хлопчык сказаў, што, напэўна, гэты іншапланецянін перанёс яго ў ложак, каб яму не страшна было вяртацца дадому. Але адкуль ты ведаеш, Ліначка, што так было? На самой справе вашаму хлопчыку сустрэча з лунацікам прыснілася. Гэта як? А вось так. Мы такія сны зямных дзетак вывучалі з Марсам Нептунавічам. Ён нам іх нават паказваў. Яны такія прыгожыя і рознакаляровыя. І многія дзеткі бачаць такія сны. Многія. Але што датычыцца такіх жыхароў космасу, яны, можа, і існуюць, але нават пры дапамозе нашых касмічных тэхналогій выявіць іх не атрымліваецца. Значыць, гэты хлопчык усё прыдумаў? Буслік, Еліна ж сказала, ён не прыдумаў. Яму проста прысніўся сон пра лунаціка. Можа, хлопчык кніжку пра космас прачытаў, ці перад сном мару адправіцца на якую-небудзь іншую планету. Ай, вось шкада. Зато ісці на ноч гледзячы нікуды не трэба, і гэта добра. А калі вы нікуды не спяшаецеся, давайте глядзець мульцік. Мы табе з задавальненнем пакажам зямны мульцік, нават 2. Мы ж ведаем, як яны табе падабаюцца. Ой, вельмі. Мультики скончыліся, і я пабег спаць класціся. Хочаш убачыць сон пра лунаціка? О, я таксама хачу. Толькі спачатку пачысціце зубкі і памыйце тварыкі. Абавязкова. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых, зорных, іншапланетных усім сноў. Пабеглі, Буслік. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вача